Добрый день, меня зовут Мария Бадей, и ближайшие 10 хвилин мы з вами пашпацыруем па горадзе Ваўкавыску. Зараз мы знаходзімся на Шведскай гары. Гэта месца, куды прыемна прыйсці ўлетку, паесці суніцаў, пазаліпаць на неба. А яшчэ гэта аналаг мінскай вуліцы Кастрычніцкай у горадзе Ваўкавыску, таму што сюды прыходзяць фоткацца ўсе ваўкавыскія хіпстары і недахіпстары. А пачынаем мы адсюль, таму што адсюль менавіта пачалася гісторыя горада Ваўкавыску. Зараз мы з вами знаходзімся на гары Шведская. Называецца яна так, канешне ж, таму што яе шведамі насыпалі шапкай на магілах свайго вайскаводца. Але насамрэч называецца яна так, таму што тут стаяў шведскі гарнізон. А за 6 стагоддзяў да таго, як тут стаяў шведскі гарнізон, тут хутчэй за ўсё знаходзілася царква, а на яшчэ 3 гарах знаходзіўся замак і знаходзілася абарончае паселішча, таму што менавіта па Ваўкавыску пралягала мяжа паміж балтамі і славянамі. Уласна, ўзнікненне горада і тым было абумоўлена, што трэба было неяк абараняцца ад натоўпаў дзікіх яцвягаў, якія бегалі тут па лясах і на ўсіх нападалі. А яшчэ каля гэтай гары пралягала рака, якая называлася Нетупа, з з літоўскай мовы гэта хіба як пераводзіцца недарака, таму што яна была вельмі маленькая і не вельмі так каб любілі. І аднойчы яна затапіла горад, і вельмі шмат людзей праз яе загінула. І таму існуе такая легенда, што жыхары Ваўкавыска праклялі гэтую раку, і рака праз некалькі год абмялела, а пасля гэтага пад Шведскай гарой засталося вельмі шмат азёраў, якія калісьці, уласна, і былі гэтай ракой. Зараз у гэтыя азёры любяць дзеці сігаць з тарзанкі, ну і моладзь любіць адпачываць культурна. І, у прынцыпе, з гэтай Шведскай гары адкрываецца досыць добры далягляд на уласна горад Ваўкавыск, як і прыватны сектар, так і сектар гандлёвы, так і сектар жылы. Так і адкрываецца від на, напрыклад, Ваўкавыскую зону, альбо, напрыклад, на лясы, якія далей вядуць на Слонім і далей на поўдзень Беларусі. Гісторыя Беларусі ніколі не адрознівалася асаблівай весялосцю, і вось гэта такі ваўкавыскі адпаведнік курапатаў. Тут стаяла калісьці уніяцкая царква, якая была ў 1831 годзе пасля шляхецкага паўстання разбураная. А пасля ўжо ў 1939 годзе, калі ў Ваўкавыск прыйшоў палымяны СССР, на гэтае месца прыводзілі расстрэльваць людзей, якія думалі крышачку інакш, чым трэба было. І, уласна, у ушанаванне гэтых ахвяраў 19-20 стагоддзя быў паўстаўлены гэты помнік. Уласна, тут напісана, што ён у памяць невінных ахвяраў 19-20 стагоддзя. І я яго знайшла неяк абсалютна выпадкова, шпацыруючы па горадзе, дакладна нават па-за межамі горада. І пасля ўжо, калі вучылася ў ліцэі, то сустракалася з сяброўкай, прыязджала ў Ваўкавыск, сустракалася з сяброўкай, і мы ішлі на гэтае месца ставіць свечку, каб была хоць нейкая памяць. У 1410 годзе ў Ваўкавыск уварваліся крыжакі, якія разрабавалі горад, і таму ўлетку ваўкавычане вырашылі адпомсціць. Яны сабе прыдумалі герб, галаву ваўка, і як сапраўдныя статкі 15 стагоддзя сабралі харугву і пайшлі гэтай харугвай на Грунвальд, дзе разам з астатнімі войскамі перамаглі крыжакоў. У 1812 годзе рускія войскі чакалі нападу Напалеона ў 3 месцах. Адным з гэтых месцаў быў, уласна, горад Ваўкавыск. І вось у гэтым белым доміку
Пётр Іванович Багратион размясціў сваю стаўку і жыў тут у чаканні Наполеона. Але Наполеон напаў праз Вільню, таму Пятро Іванович вымушаны быў рухацца з Ваўкавыска на поўнач. А зараз вось у гэтым доміку знаходзіцца адна з самых вялікіх калекцый у Беларусі, якая прысвечаная вайне 1812 года. Ваўкавыск адзін з самых старажытных гарадоў Беларусі, і калі гораду споўнілася 1000 гадоў, жыхары горада ўсталявалі на галоўнай плошчы такую вось ваўчыцу. Зараз ваўчыца – гэта любімая жывёліна дзяцей і закаханых, якія заўсёды тут тусяць. І цяпер настаў час распавесці, чаму, уласна, Ваўкавыск называецца Ваўкавыскам. Першая версія прыгожая, але, напэўна, непраўдзівая, пра тое, што тут знаходзіліся лясы, дзе жыло два браты-разбойнікі, Волак і Вісік. Прывітанне ўсім штодзекалішнікам, таму што ў Ваўкавыску зараз адбываецца кубак Волака і Вісіка. Дык вось, гэтых Волака і Вісіка аднойчы прыйшоў князь Завейка і забіў. А на месцы іх логава заснаваў горад, які сталі называць Волакавісікам, Ваўкавісікам, Ваўкавыскам. Гэта першая легенда. А другая легенда, якая больш праўдзівая і больш звязаная з нашым татэмным ваўком, гэта пра тое, што назва горада Ваўкавыск атрымаў ад ракі, якая цякла скрозь лясы, дзе на берагах збіраліся ваўкі і вылі на поўню. І, уласна, рака называецца Ваўкавыя, а горад, які на ёй стаіць, назваўся Ваўкавыск. Ваўкавыску вельмі шмат, як кажуць у маёй сям'і, заўзёнтых каталікоў, а пачалося ўсё з князя Вітаўта, які ў 1430 годзе сказаў «касцёлу быць». І прыкладна на гэтым месцы заснаваў касцёл. Касцёл быў драўляны, туды хадзілі 400 годдзі, ён некалькі разоў перабудоўваўся, некалькі разоў гарэў і ўрэшце рэшт згарэў ушчэнт. І таму ў 1846 ваўкавычане вырашылі, што як гэта так, мы без касцёла скінуліся і за свае грошы за 2 гады пабудавалі новы касцёл святога Вацлава, які мы, уласна, зараз перад сабой і бачым. Белы, прыгожы, з досыць дзіўнымі вежачкамі. Цікавая інфармацыя, што гэты касцёл, ён функцыянаваў нават за савецкім часам, то бок ніхто яго не зачыняў, тут праводзіліся набажэнствы, сюды прыходзілі маліцца каталікі. І калі вы яшчэ хочаце даведацца нешта пра касцёлы Ваўкавышчыны, то вы можаце перайсці па спасылцы і трапіць у Рэплю, дзе знаходзіцца адзін з самых высокіх касцёлаў Беларусі. Пасля бальшавіцка-польскай вайны, якая адбывалася ў 1918-1920 гадах, жыхары горада Ваўкавыска, уласна, заснавалі гэтыя могілкі, дзе знаходзяцца, што сімвалічна, з аднаго боку салдаты польскай арміі, з другого боку салдаты і польскай, і там далей салдаты савецкай арміі, якія ваявалі адзін супраць аднаго на гэтай зямлі, але пры гэтым пахаваныя ў адным месцы. І тут жа знаходзіцца крыж, які ўшановуе памяць паўстанцаў 1863-1864 года. На ім напісана «Глорія Вікціс», «Слава пераможаным». І, уласна, усталяваны ён тут, таму што ваўкавыскі атрад пад кіраваннем Густава Стравінскага удзельнічаў у бітвах пад Мілавідамі. Мы знаходзімся на замкавай гары, на якой калісьці стаяў, што б вы думалі, замак, і на якім любіў бываць Ягайла. Прычым любіў ён тут бываць па той прычыне, што праз Ваўкавыск добра ішла дарога на Польшчу. Зрэшты, змянілася мала чаго, хоць і прайшло 600 год.
Дык вось, паводле адной з легендаў, менавіта ў гэтым замку, які стаяў на гэтай гары, Ягайла напісаў ліст пра тое, што ён згодны прыняць каталіцтва і перахрысціць Літву ў каталіцтва замест таго, каб яго зрабілі каралём Польшчы. І паводле яшчэ адной легенды, польскія паслы, калі прыехалі да Ягайлы, каб сказаць, што окей, мы згодны, яны прыехалі якраз такі ў Ваўкавыск, і паводле яшчэ адной легенды яны прама ў Ваўкавыск прывезлі Ягайлу адразу польскую карону, з якой ён ужо паехаў у Кракаў, каб каранавацца. Але ў 1655 годзе ў горад уварваліся рускія войскі, і замак на замкавай гары быў дашчэнту знішчаны, і пасля гэтага ўжо не аднаўляўся. Гэта вуліца Жоладзева, на маю думку, адна з самых прыгожых і утульных вуліц горада Ваўкавыска. Раней тут знаходзіліся габрэйскія гандлёвыя крамкі, і каб адчуць атмасферу гэтай вуліцы, трэба і варта пашпацыраваць па ёй увечары. Гэтая вуліца знаходзіцца недалёка ад вакзала, і таму, калі будзеце праязджаць міма, то завітвайце на вуліцу Жоладзева і завітвайце ў наш утульны ваўчыны горад. Пауза. Што яшчэ хацела сказаць? О, да, дарэчы, калі ў мяне з сабой гадзінніка няма, я заўсёды па гэтым гуку вызначаю час. Ну, таму што ён чутны паўсюль. Да. Слухайте, а може еще раз, оно что-то не ярко получилось, что-то как-то... Все было хорошо.